Петь может каждый, в этом уверены организаторы проекта «Спевный сход». Сейчас проект реализуется в Молодечницком районе. Гостем стал поэт, столичный радиоведущий, лидер группы «Хурма». Никита Найденов провел урок пения для молодечницев. Мы побывали на занятии и спели вместе со всеми. Гэтая песня – хит 70-х годов вядомой группы «Битлз», але у сучасным спаўненні сучаснага спевака. Микита Найденов приехал у Молодечна не просто споўніць вядомыя композиции, а заахвоціць спеваць іншых. Кожнаму чалавеку калі-небудзь хацелася спяваць. І калі ён не спяваў у хоры, не ведаю, на сцэне, падчас студэнцкіх нейкіх фестываляў самадзейнасці, то хаця б, я не ведаю, там у 30 там, ці ў 40 хочацца абавязкова хоць раз, хоць аднойчы заспяваць. Таму сустракаць, асабліва калі вось такой добрай кампаніі утульнай паспяваць новыя, можа быць, для сябе песенці, наадварот, улюбёныя, гэта такая аддушына, гэта магчымасць. Спеўны сход існуе ў Беларусі ўжо 4 гады. Разам спяваюць такія гарады, як Мінск, Гродна, Віцебск, Брэст, Бабруйска, Вілейка. У Молодечне праект з'явіўся адносна нядаўна, але ўжо займеў сваіх прыхільнікаў. Песня – гэта такі год, такая магчымасць, каб нешта пазнаваць новае менавіта разам. І тым больш это связано с традицией белорусской. Хочется, как традиция, праз такие сучасные формы приходила до нас, до кожного из нас, у кожную семью. И хочется, как наши молодеченцы так само заспевали. Песни, які выконваюцца ў рамках сходу, могуць быць абсалютна рознымі. Галоўная умова – спяваць трэба па-беларуску. Гэтым вечарам мерапрыемства тэматычнае, прысвечанае легендарнай групе «Битлз», якая абрана не выпадкова. Микита перакладае песні «Бітлоў» на беларускую мову. Ужо у музычнай капілцы спевака 20 хітоў калектыва, што праз столькі часу упершыню загучаў і на нашай роднай мове. Бітлоў я люблю з 20 год, і гэта самы мой улюбёны гурт. Ну, вось так яны ўжо дзесьці вось у такім месцы сардэчным, што я іх на любой мове б спяваў. Навучыцца спяваць нялёгка. Акрамя прыроднага таленту, добрага слыху патрэбна рэгулярная практыка. Але пры жаданні магчымасць ёсць заўсёды. Сутнасць грамадскай ініцыятывы проекта створить гэтую магчымасць. Впечатление только положительное. Я не думала, что я запою, но тут такая энергетика, такой запал. Я сюда пришла со своей мамой, со своей тетей. И встретила знакомых тоже. И я ходил сюда на белорусские народные танцы. Это очень интересно. Я привел сегодня 3 своих друзей, одногруппников. Спевный сход недавно появился, да. И мне показалось это интересным. Я решил прийти, потому что мне это понравилось. Далучыцца да праекту і пачуць свой голас з дапамогай вядомых музыкаў можа кожны жадаючы. Бескаштоўна. Алеся Ушакова, Алексей Андрыеўскі, МКТБ.